Книга Выходу, раздел 33. «І сказаў Господ Маісею: Ідзі, выйдзі з гэтага месца, ты і народ твой, які вывеў ты з зямлі егіпецкай, у зямлю, якую я пакляўся Абрагаму, Ізааку і Якубу, кажучы, дам яе сем'ю твоему. І пашлю перад табой анёла, і выганю хананеяў, амарэяў, хітэяў, феразеяў, гівеяў і євусеяў. І увойдзеш ты ў зямлю, што отякае малаком і мёдам, але я сам не пайду з табою, каб часам не знішчыць цябе па дарозе, бо ты народ цвёрдага карка». Народ, чуючы гэтыя найганебнейшыя словы, заплакаў моцна, і ніхто не ўсклаў на сябе сваіх аздобаў, як звычайна. І сказаў Господ Маісею: «Скажы сынам Ізраіля, вы народ цвёрдага карка. Калі я на адзін міг з'яўляўся ў грамадзе тваёй, я вынешу цябе, каб я ведаў, што маю зрабіць з табою». Такім чынам знялі сыны Ізраіля аздабленне сваё ля гары Гарэб. А Маісей, узводзячы палатку, паставіў яе па-за лагерам, паводаль, і даў імя ёй палатка сустрэчы. І кожны, хто хацеў звярнуцца да Господа, ішоў да палаткі сустрэчы, што была па-за лагерам. І калі Маісей ішоў да палаткі, увесь народ уставаў і стаяў кожны ля ўваходу ў сваю палатку. І глядзелі яны ўслед Маісею, аж пакуль ён не ўваходзіў у палатку. Калі ж ён уваходзіў у палатку, сыходзіў слуп воблачны і стаяў ля ўваходу ў палатку. І Господ гаварыў з Маісеем, калі ўсе ўбачылі, як слуп воблачны стаяў ля ўваходу ў палатку. І стаялі яны і пакланіліся ля ўваходу ў свае палаткі. І гаварыў Господ з Маісеем твар у твар, як звычайна гаворыць чалавек з сябрам сваім. І калі Маісей вяртаўся ў лагер, слуга яго Ешуа, сын Нуна, юнак, не выходзіў сярэдзіны палаткі. І сказаў Маісей Господу: «Ты загадваеш мне, каб я вывеў народ гэты, але не гаворыш мне, каго маеш паслаць са мною. Хаця ты сказаў: ведаю цябе па імю, і знайшоў ты ласку ў мяне. Такім чынам, калі я знайшоў ласку перад абліччам тваім, пакажы мне дарогу тваю, каб я пазнаў цябе. Ведай, што народ гэты твой народ». І Господ сказаў: «Аблічча маё пойдзе, і я дам табе супакой». І Маісей сказаў тады: «Калі ты не пойдзеш сам, то не выводь нас з гэтага месца, бо як будзе вядома, што я і народ твой знайшлі ласку перад абліччам тваім, калі ты не пойдзеш з намі, каб я і народ твой праславіліся перад усімі народамі, якія жывуць на зямлі». І сказаў Господ Маісею: «Тое, пра што ты просіш, я зраблю, таму што ты знайшоў ласку перада мною, і я ведаю цябе па імю». Ён сказаў: «Пакажы мне славу тваю». Адказаў: «Я пакажу табе усю дабрыню і выяўлю перад табою імя Господа, і пашкадую, каго пашадаю, і літасцівы буду да таго, хто будзе мне падабацца». І яшчэ сказаў: «Не зможаш бачыць аблічча маё, бо не будзе жыць чалавек, які ўбачыць мяне». І дадаў: «Вось месца каля мяне, стань на скале, і калі будзе праходзіць слава мая, я пастаўлю цябе ў шчыліны скалы і абраню цябе правіцай маёю, пакуль не перайду. І прыму руку маю, і ўбачыш мяне ззаду, але аблічча маё убачыць не зможаш».